Дабрабыт, якога дасягаюць проста ад безвыходнай сітуацыі. Гэтак, відаць, Александр Лукашенко бачыць будучае паляпшэнне жыцця беларусаў. Бо, маўляў, проста няма іншага выйсця. Пра 1000 рублёў сярэдняга заробку кіраўнік Беларусі нагадаў чыноўнікам падчас візіту ў Рэчыцу. Дарэчы, там да прыезду Лукашэнкі рыхтаваліся аўральнымі тэмпамі, паказаўшы, як заўжды, усё найлепшае. Але чаго ж кіраўнік не пабачыў, распавядзе Настасья Хралович. Приводим надлежащий вид. Лукашенко ў Рэчыцы павялі пракладзенымі сцежкамі, паказалі саўгас-выток і Рэчыца дрэў, што вырабляе мэблю і дошкі. У выступленні перад працаўнікамі прадпрыемства Лукашенко вярнуўся да сваіх папярэдніх абяцанняў, а менавіта пра падвышэнне заробкаў да $500. В будущем году такую ситуацию в стране люди не потерпят. И они будут правы. Поэтому этот год у нас решающий. Если откровенно говорить, мы просто приперты к стенке. Нечем будет объяснять ту заработную плату в 1000 рублей, которая определена. У нас выхода просто другого нет. Аднак заробкаў па 500 не прапаноўваюць нават на буйным Рэчыца дрэве. 4 гады таму прадпрыемства мадэрнізавалі, і цяпер яго пазіцыянуюць як узорнае. Вось толькі рэчыцкі сайт вакансіяў вяртае з нябёсаў на зямлю. У нібыта паспяховым Рэчыца дрэве найвышэйшы заробак складае 630 рублёў для тэхнолага, а звальшчыкаў лесу або трактарыстаў запрашаюць на працу з заробкам 460 рублёў. І гэта лічыцца яшчэ неблагім варыянтам. Шмат хто з Рэчыцы не можа знайсці хоць бы такую працу. Даже вчера у меня друг ходил, ему дали справку, что они не могут устроить его на работу. Вот сегодня я хочу получить такую же справку. А потом куда-нибудь с ней пойти и показать нашему президенту, что он говорит, а что делается на месте. Я могу сказать, какая у меня была до этого заработная плата. За февраль месяц 179 рублей 71 копейка. А где так? Речская ПМС. А то там и меньше еще. У нас не звольняются, потому что потом нигде не устроишь. Нет работы сейчас. Куда пойдешь? Никуда. Кирпичный был закрыли, ритм был закрыли. Много было их. Остался мебельный и метизный. Ну, И ткацкая еле-еле. А муж же где-то работает? В детском саду. И сколько заработок? 2 миллиона. Сітуацыя ў Рэчыцы тыповая для ўсёй краіны. Гэтак колькасць зарэгістраваных беспрацоўных у Беларусі расце 3-й месяц запар, а сярэдні заробак складае крыху больш за $350 у эквіваленце. Пры гэтым Лукашенко настойвае, што $500 неабходны мінімум, які, як ён падкрэслівае, кожны мусіць зарабіць. На думку экспертаў, заробак $5000 для Беларусі ў прынцыпе рэальны, але з адною агаворкай. Магчыма, Лукашенко, думаючы пра альбо рэферэндум аб падаўжэнні свайго панавання, альбо пра наступныя выбары, якраз і ставіць задачу, каб выйсці на гэтую лічбу. Калі ён гэта паўтарае як мантру, значыць, ёсць такія планы так зрабіць, але гэта не азначае, што людзі рэальна пачнуць атрымліваць больш грошай, проста гэтыя грошы будуць раставаць да таго, як яны змогуць імі скарыстацца. Так ці інакш, мяркуюць эксперты, любое падвышэнне заробкаў зробіць за кошт людзей. Дзеля рэальнага росту заробкаў трэба, каб эканоміка была эфектыўнай ды каб расла прадуктыўнасць працы. Але ці будзе гэтая прадуктыўнасць расці, пытанне хутчэй рытарычнае. Настасья Хралович, Белсат.